причесті, брати і сестри, сердечно вітаю кожного з вас у нашій Божій святині, у якої собралися ми как супольно прославлять нашого Пана і Збавця Єзуса Христа, і как саме і надалі тривати у нашому духовному зростанні. То есть у этой четвертый тыдень, четвертую неделю периода Адвента хотел бы на початку привести одну аналогию со спортом. То есть, видите, коли те, кто занимаются бегом, особливо те, кто оживляет бег на долгую дистанцию, зазвичай завсёды перед усім керуется, как заховать это и дыхание, и уласные силы до конца, до финиша. И першапачаткова, коли проходит дистанцию, то завсёды зберагаюць гэты канчатковы резерв. Але калі уваходзіць на апошнюю частку, гэта славутая традыцыйная фінішная прямая, то імкнуцца як мага хутчэй з усіх уласных сіл дабегчы і прыйсці першым да фініша. І вось бачыце, зараз мы уваходзім у гэтую фінішную прамую перыяда Адвента. Вось тут вельмі важна падвоіць, а магчыма патроіць нашы духоўныя намаганні, каб асягнуць гэтай перамогі. Перамоги над нашими заганами, перамоги над нашими неуластивыми поводинами, над теми адносинами с нашими близкими и знакомыми, якія, магчыма, не маюць хрысціянскага характара, каб атрымаць гэты духовный трыумф, каб напрыканцы сапраўды Езус Христос нарадзіўся у наших сэрцах, каб свята Божага нараджэння не толькі у знешні фармальны характар, але у якасці кораня духоўнасці быў і прысутнічаў у нашым духоўным развіцці. Сённяшнюю святую імшу я ахвярую у наступнай інтэнцыі. Малюся, просячы міласэрнасці Божай для душы памерлай Рэгіны Карповіч у першую гадавіну пасля яе смерці. Няхай добры міласэрны Бог далучыць яе несмяротную душу да супольнасці абраных у небе. Таксама і мы прысутныя ў гэтай Божай святыні, каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, вызнаем усе наши слабасці, усе наши грахі, недасканаласці і занядбанні перад Панам Богом, намі самімі і нашымі блізкімі. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебя, ули в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши про занёльское звествование утиловления Христа Твоего Сына, раз муку Его и крыш были приведены до хвалы воскрешения, от Спана нашего Иисуса Христа Твоего Сына,
яки с тобой живи, владары светности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. З цябе выйдзе той, хто будзе валадаром у Ізраїлі. Читання книги пророка Міхея. Так каже Пан. А ты, Бетлеєм Ефрата, найменший ти сярод плямёнаў Юды. З цябе выйдзе для мяне той, хто будзе валадаром у Ізраїлі. І паходжанне яго спрадвеку ад вечных дзён. Таму Пан пакіне іх да часу, пакуль не народзіць тая, якая павінна нарадзіць. Тады рэшта братоў ягоных вернецца да сыноў Ізраіля. І ўстане, і будзе пасвіць іх моцаю Пана, у велічы імені Пана Бога свайго. І яны будуць жыць бяспечна, бо тады ён будзе ўзвялічаны аж да межаў зямлі, і будзе ён спакоем. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Читання послання до Габреїв. Брати, Христос приходить у світ і каже: «Ахвяры приношения ты не захотел, але темно потрыхтовал мне. Усе спаления ахвяры за грех не дасподобы тебе. Тады я сказал: вось іду, як у початку книги написано про мяне, каб выканаць твою волю, Божа». Перед гэтым ён сказал: ахвяру прыношенню і усе спаленню і ахвяру за грех, якія прыносяцца паводле закону, ты не захотел і не падабаў. Пасля ён сказал: вось іду, каб выканаць волю твою. Ад мяне першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы разам і назаўсёды асвечаны ахвярою целу Езуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя.
Евангелия поводле Луки. Собравшаяся Мария в те дни поспешила в горную краину, у город Юды. И вошла у дом Захарии и привитала Альжбету. Коли Альжбета почула привитание Марии, узворухнулась дитятка во улоне ее, и наполнилась Альжбета Духом Святым. И ускликнула моцным голосом и сказала: «Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоне твоего. И откуль мне это, что мать пана моего пришла до меня? Бо коли голос привитания твоего загучал у ушах моих, узворухнулась от радости дитятка во улоне моим. И счастливая тая, якая поверила, что сполнится сказанное ей паном». Это слово Пана. Умилованные у Иисуса Христе, браты и сестры, кай ласка на хвилиночку присядьте, кто может. Тут так само есть несколько мест. Ось как было у библейной приповести, апошние могут стать першими, и першие апошними. Не жадайте. Ну то что ж, шановные, то сапраўды у сённяшний день мы разглядаем третью и апошнюю з трох істотных цнотаў. И сапраўды у пятницу перший день разглядали мы с вами цноту веры. У субботу была наступная цнота надеи. Зараз мы разглядаем цноту любови. Увогуле структура гэтых цнотаў разбудавана таким чынам, что нагадывает доброе драматычнае апавяданне. Ёсць першая цнота, завязка, актуалізацыя. Наступная надзея – гэта заўсёды перспектыва і развіццё на будучыню з накалам драматызма. І рэшт, сённяшняя цнота – гэта найбольш драматычны фінал, які сапраўды павінен скончыцца альбо пазітыўным, альбо, на жаль, негатыўным вынікам. И вот давайте в сегодняшний день все разом с вами поразважаем над этой наибольш, на мой погляд, складанной цнотой любови. Вот для того, как растлумачить, что же это за цнота, то необходимо в якости допоможных элементов выкористать несколько истотных документов, несколько истотных крыніцаў, абапіраючыся на якія мы можем окреслить. А, до речі, что такое любовь? Поведайте, для разных людей понятие любови зноў жа по-розному и гучыць, и так само ажыццяўляецца. Нават сам термин «любовь» у розных мовах по-розному гучыць и рознае адлюстроўваць. Часам гэта толькі выключна одно слово. Например, итальянская мова – гэта славутае «аморе». Любовь. Что датычыць российской мовы, это одиное слово «любовь». Что датычыць белорусской мовы, уже больше разбудаваны любовь на широкое окресление и каханне, як непосредственно пачуццёвае пачуцце паміж мужчынам и жанчынай, хлопцам и дзяўчынай. Але вот что датычыць тагачаснага, яшчэ архаічнага разумення, перадусім на грецкай, славутай агульнагрецкай мовай, так званая койне, то выкарыстоўвалася не одно, не два, а прынаймні 4, а нават і больш словаў на акрэсленне гэтага пачуцця. І вось, каб зразумець гэта дакладна, у якасці пэўнай спасылкі хацеў бы прапанаваць кожнаму з вас энцыкліку Бенедикта XVI, якая так і гучыць: Deus caritas est. Бог есть любовь. Так вот, на початку этой энциклики Бенедикт XVI звертает увагу на саму эту архаичную терминологию, на певные узроўні любови. Вот давайте окреслим узроўні этой любови. Самый наибольш простый биологичный узровень любови так и называется, так и гучыць сексус. Ну, вельмі добра нам зараз вядомы, усё больш і больш пашыраецца гэты тэрмін. Сексуальное каханне.
злучанае з сексам. Што гэта такое? Гэта перадусім біялагічная патрэба, біялагічная практыка, біялагічная сфера чалавека. І ведаеце, што датычыць сексуальнай любові, тут ёсць пэўнае параўнанне, мы падобныя ў гэтым плане таксама да жывёлаў. Бо жывёлы таксама маюць сексуальнае сужыццё, і вось гэты ўзровень біялагічна-інстынктыўнай сферы. Бо можна акрэсліць увесь комплекс, усю сукупнасць любові толькі гэтым тэрмінам. Немагчыма. Вы ведаеце, нават зараз існуе пэўны сумна-славуты прынцып, які таксама вельмі часта акрэсляюць нашыя адносіны да кахання, асабліва ў моладзі. Вось есть такой выраз: секс не повод для знаёмства. З аднаго боку ён выклікае такі нездаровы смех, а з іншага боку таксама паказвае вось менавіта падыход к сучаснасці. То есть неабходна толькі і выключна задаволіць біялагічную патрэбу арганізма нават без знаёмства з іншай асобай чалавека. Это самый мінімальны ўзровень любові. Больш высакародная любоў, так званая эратычная, ад слова эрос, чым адрозніваецца, ужо пачынае дзейнічаць пачуццёвая сфера. Ужо пачуцці падключаецца. Ужо ёсць не толькі цела і цела, а ёсць яшчэ таксама пачуццёвасць, прыхільнасць аднаго да аднаго. На гэтым скончваецца любоў? Не. Гэта яшчэ не ўсё. Ёсць яшчэ адно акрэсленне, якое вельмі часта выкарыстоўваецца асабліва ў медычных і навуковых практыках. Гэта славутая філія. Ад слова любоў, якая мае сяброўскі альбо братэрскі характар. Гэта калі яшчэ дапасоўваецца не столькі цела і пачуцці, колькі яшчэ і розум, інтэлектуальная прыхільнасць да іншага чалавека. Але і гэта яшчэ не ўсё. Бо самым высокородным, узвышенным элементом любови старожитные греки лечили понятие агапе. Это любовь и концентрация на Божьем, на узвышенном. Это духовность, якая есть у сердца и души человека. И вот об этой высокородной, супольной любови то хотел бы сегодня и поразважать над нами. Бо якія яшчэ істотныя элементы крыніцы любові можна нам, хрысціянам, прыняць, каб зразумець прынцып хрысціянскай любові. Вось у якасці такога хатняга задання на сёння таксама хацеў бы прапанаваць вам звярнуцца да Новага Запавета, а дакладней кажучы, да пасланняў святога апостола Паўла. Вось ёсць другое пасланне святога апостола да карынцянаў, 13 глава. Калі ласка, паглядзіце гэтую главу. Гэта славуты гімн любові, дзе апостол Павел якраз таки акрэсляе кожную з рысаў хрысціянскай любові. Больш таго, ён узгадвае кожную з нашых вышэй узгаданых цнотаў, кажучы, што у нашым духоўным развіцці задзейнічаны цнота веры, цнота надзея і цнота любові. Пры гэтым любоў з'яўляецца найвышшай. І нарэшце, мінімальная па колькасці словаў, а максімальная па зместу і па сутнасці, што датычыць любові, гэта сама запаведь Езуса Хрыста. На пытанне, што з'яўляецца істотнай, самай галоўнай запаведзю Божай у дачыненні кожнага чалавека, Езус Христос кажа: «Полюби Бога твайго усім сэрцам тваім, усёю душою твою, усім розумам тваім, а ближнего твайго як самого сабе». Апроч гэтага, полюби ближнего твайго як самого сабе. І вось ведаеце, што датычыць любові да Пана Бога, часам тут усё зразумела, лагічна і не выклікае супярэчнасцяў. Як казаў адзін чалавек, ну чаму ж Бога не полюбіць? Прынамсі ён мяне ніколі не крыўдзіў. Да, я люблю Бога. Ну, зразумела, лагічна і проста. Але што датычыць любові да іншага чалавека? Полюбі іншага, ближнего тебе чалавека як самого сабе. На таким же самым узроўні. Ведаеце, вельмі часта мы не можам у нашым ближнім убачыць не тое, што аблічча Пана Бога, не тое, што Езуса Христа. Мы не можам убачыць роўнага сабе ні ў якім разе. Часам абвінавачваем ближних, осуджаем наших ближних, проклинаем наших ближних, імкнемся, но прынамсі, як кажуць у адным з класічных савецкіх мультфільмаў, зрабіць мелкую пакасць.
Вось гэта нас больш цікавіць. Любоў да нашага бліжняга. Вось гэта істотны элемент, з якім найбольш мы маем клопатаў, праблемаў і небяспек. І вось тут, перадусім, каб акрэсліць гэтую сітуацыю на пачатку, хацеў бы выкарыстаць адзін прыклад, які паказвае схему, дастаткова простую, наяўную, узаемаадносін паміж мною і маімі бліжнімі, паміж асобай чалавека і тым атачэнні, якое заўсёды узаемадзейнічае з ім. Вось для гэтага акрэслення хацеў бы выкарыстаць прыклад класіка расійскай літаратуры, напэўна, добра усім нам вядомы. Гэта Александр Пушкін. І вось перадусім хацеў бы звярнуцца да яго аповесці «Дуброўскі». Кожны з нас па школьнай праграме калісьці праходзіў. Дык вось істотны антаганіст гэтага апавядання – гэта славуты памешчык Трыкураў, які апроч іншых сваіх дзіўных рэчаў таксама яшчэ і гадаваў мядзведзяў. Але якім чынам было гэтае гадаванне і дзеля чаго мэта? Каб яны ператвараліся, мядзведзі так не падарунак, але ператвараліся ў сапраўдных пачвараў, якія адразу, калі толькі ўбачыць іншага чалавека, звера кідаўся бы на яго у абсалютнай агрэсіі. Што неабходна зрабіць? Як выгадаваць такога звера? Вельмі простая рэч, вельмі просты спосаб. Для яшчэ маленькага медзведзяня падкатывалі насустрач пустую бочку, якая была утыкана цвікамі, якія тушылі наружу з гэтай бочкі. І вось самы звычайны механізм, цікавасць да новай забавы, да новай цацкі. Медведзяня падыходзіла і трошачку штурхала гэты новы для яе прадмет. Што адбывалася? Вельмі проста. Паранена была лапа, што выклікала пачуцце болю, адначасова выклікала чувство крыўды, адначасова выклікала пачуцце агрэсіі і злосці, і ўрэшце рэшт гэта даходзіла да ненавісці. Што далей? Далейшая рэакцыя. Яшчэ больш моцна штурхала гэтую бочку. Яшчэ большае параненне, яшчэ большая боль, злоба і так па спіралі ўзрастання. Вось у фінале гэтая медведзя кідалася з усіх сваіх моцый на гэтую бочку, і пакуль яго акрываўленага не адлівалі вадой, пакуль усё гэта працягвалася. І так зноў і зноў першы, другі, трэці падход. У выніку пачвара. Дык вось, шаноўныя браты і сёстры, што датычыць д'ябла, то ўжо падрыхтавана для кожнага з нас тут прысутных і не толькі свая адпаведная адна, две, а магчыма і больш бочак. У выглядзе нашага суседа, у выглядзе нашага кіраўніка па працы, у выглядзе часам мужа, жонкі, дзяцей непаслухмяных, іншых. Вось яна, гэтая бочка з цвікамі. І мы вельмі часта гэтую неразумнае медзведзеня зноў і зноў выконваем той жа самы прымітыўны алгарытм нашых дзеянняў. Вось гэтая акцыя ў дачыненні іншага чалавека, гэты боль, які мы атрымоўваем, гэтая крыўда, якую мы атрымоўваем, злоба, гэта ненавісць, зноў жа паўторная рэакцыя і адветная рэакцыя. Вось ведаеце, быў такі вельмі славуты нямецкі філосаф Артур Шопенгауэр. Дык вось ён казаў, што на самой справе людзі вельмі часта падобныя да стаі дзікаабразаў, якія збіраюцца ў зімнюю халодную ноч і павінны пад уздзеяннем холада і страха ціснуцца адзін да аднаго. Але калі яны настолькі моцна збліжаюцца, што гэтыя іголкі пачынаюць калоць адзін аднаго, што адразу вымушаюць, што разыходзіцца пачынаюць людзі. Але пад уздзеяннем страха і холада зноў праз якісьці момант пачынаюць збірацца разам. Дык вось ведаеце, а як жа выйсці з гэтага зачараванага кола таго ж самага алгарытма нашых дзеянняў? Альбо нават яшчэ спіральнага паглыблення ўсіх гэтых рэчаў? Ёсць толькі адзіная магчымасць. Вельмі простая. Гэта зрабіць крок назад ад гэтай бочкі. Альбо, кажучы, у духоўным вымярэнні, гэта момант прабачэння. І таму фундаментальнай часткай рэалізацыі нашай любові гэта прабачэнне той крыўды, якой вельмі часта, магчыма, зараз прысутнічаеце ў сэрцах вашых і вы носіце гэтую крыўду.
Але праблема ў тым, што не заўсёды мы гэтую крыўду, гэтую атруту нашага сэрца жадаем адпусціць, жадаем пазбавіцца. Ось у якасці прыклада, яшчэ будучы семінарыстам, памятаю, падчас аднаго з духоўных спатканняў сустрэўся з чалавекам 45-гадовага на той час узроста. І вось гэты чалавек таксама распавёў пэўную праблему свайго духоўнага жыцця. Вось ён уже некалькі гадоў, набліжаючыся да хрысціянскага ладу жыцця, адчуў пэўную абсалютна непераадольную для яго перашкоду. Што гэта за перашкода? І гэта перашкода той крыўды, якая захавалась у яго сэрцы. Ён казаў, будучы 45-гадовым чалавекам, калі я праходзіў службу ў войску у 18 гадоў, я быў пакліканы і ўрэшце-рэшт традыцыйна сустрэўся з гэтай сумна славутай з'явай дзедаўшчыны. І вось сапраўды, ён кажа, больш старэйшага ўзросту хлопцы здзекаваліся надо мной, прыніжалі мяне вельмі моцна. І вось нават зараз, уже больш за 20 гадоў з таго моманту прайшло, я не магу дараваць гэтыя правіны. Вось калі б зараз у горадзе я бы сустрэў кагосьці з іх, уже 45-гадовы, калі была бы кавалак цагліны альбо камень тут побач, я бы не толькі збіў увесь твар да крыві гэтага чалавека, я, напэўна, бы забіў гэтага чалавека, біў бы да смерці. І вось чалавек не можа прыступіць, не здольны прыступіць да сакраменту споведи. Чаму? Бо ён не можа адпусціць гэтую крыўду. Ён не можа адпусціць гэтую злосць. І вось нараджаецца пэўнае амаль што мазахістычнае пачуцце жадання трывання ў гэтай крыўдлівасці. Ведаеце, што датычыць мазахізму, гэта девіацыя сексуальнага кшталта, адхілення. Вось калі чалавек адчувае у тым ліку сексуальнае задавальненне ад таго болю, якую яму наносяць іншыя людзі. Ось вельмі часта мы часам з'яўляемся такімі духоўнымі альбо антыдухоўнымі мазахістамі. Нам прыемна трываць у сэрцы вось гэтую крыўду, гэтую часам ненавісць, адкрытую ненавісць да нашых блізкіх. Я не жадаю гэтага пазбавіцца. Я гуляюся з гэтымі пачуццямі. Гэта частка майго я, кажу я сам сабе. Дык вось гэта не тое, што хрысціянская любоў, гэта антыпод хрысціянскай любові. Без прабачэння, як першага крока фундамента, я дальше не пайду ў хрысціянскім развіцці. Вы можете сказаць, гэта па-за межамі касцёла, гэта далёкія практыкі, а касцёл, як маленькі астравок стабільнасці, супакою, духоўнага релаксу, конечно, пазбаўлены. Не пазбаўлены. Вы ведаеце, недастаткова только перакрочыць уваходныя дзверы, капліцы, касцёла, чаго заўгодна. Тут няма звышдзейнічаючай абароны. Тут ёсць магчымасць перамены жыцця. Вось гэтая славутая хрысціянская метаноя. А зробім, ажыццявім мы гэтую магчымасць альбо не, залежыць толькі выключна ад нас. Вось зноў жа іншы прыклад. Аднойчы да канцелярыі касцёльнай падышла маладая жанчына, кажа, вось некалькі гадоў, не памятаю дакладна, 1 альбо 2 гады, мы жывём разам з мужам, таксама маладым хлопцам, але праблема з кватэрай, і таму вымушаны жыць у адной і той жа самай кватэры з маці майго мужа і таксама з дачкой маці майго мужа. Вось 4 асобы. Жонка, муж, маці мужа і дачка маці. Вось 4 чалавека трываюць у гэтай кватэры, і вось гэтая жанчына падыходзіць, яна ўся знаходзіцца ў стане дэпрэсіі, таксама плачыць, іншыя праявы зусім негатыўныя, і кажа, я не магу, гэта невыносна. Жыць разам з іншымі немагчыма. Яны настрайваюць заўсёды супраць мяне майго мужа, яны заўсёды крыўдзяць, яны прыніжаюць мяне. Гэта пекла сапраўднае, я не магу так жыць. Імкнешся суцешыць, знайсці слова падтрымкі, якіясьці іншыя справы, адыходзіць гэтая маладая жанчына. Праз пэўны момант уваходзіць ужо гэтая вышэй узгаданая маці са сваёй дачкой. Напэўна, сачылі, куды пойдзе. Кажуць, была у вас такая? Была такая. Размаўляў з ёй. Не верьце, ксёндз, не верьце ні аднаму слову, якое сказала яна. Усё не так. Гэта ж пачварна, гэта ведзьма сапраўдная. Яна такі
такое пекло стварыла, яна невыносныя умовы стварыла, гэта ўвогуле неверагодна і немагчыма. Яна ўсё шкодзіць, яна прыводзіць да сепарацыі, раздзела, адабрала майго сына і гэтак далей, гэтак далей. Ну добра, суцешваю гэтых двух жанчын. І кажу, ну давайте паспрабуем вырашыць гэтую сітуацыю па-хрысціянску. Вось так, як вучыць нас Езус Хрыст. Давайте паспрабуем сабрацца разам. Вось вы і гэтая жанчына. Ну, ўсё ж таки атрымалася ўламаць, сабраліся раз. Ну, трымаюць дыстанцыю, конечно, наблизіцца гэта вельмі складана. Кажу, давайте распачнем супольную молитву, помолимся. Каб вы помолились зараз одна за одну, як прынцып такой духовнай тэрапіі, якая будзе лагодзіць раны вашага сэрца. Што распачалося? Распачаўся скандал. Што? Вось за гэту гадзіну я буду молиться зараз. Я буду свою самую высокородную частку души ахвяровать вот за гэтую и наоборот так само. Ну, решті раз так распачалі амаль што біцца. Ну і тады кажу, ну а што зрабіць з вами? Ну, засталося толькі адно, толькі павіншаваць. А з чым павіншаваць? Бо вельмі часта вось святары зноў жа выкарыстоўваюць такую практыку, пужаюць пякельнымі пакутамі. Вось глядзіце, будете так паводзіць сябе, у пекла трапіць. Я кажу, не, віншую вас, вам атрымалася паспяхова. Бо у городе по адресу такому-то, вуліца такая-то, дом і кватэра такая-то, вам атрымалася стварыць паміж сабой маленькі філіал пекла, наяўнага, рэчаіснага, тут прысутнага. Вы один для одного, одна для одной з'яўляецеся дэманамі. І вы одна одну сапраўды подвергаете таким пакутам и таким мукам, что никому бы не позайздросціў. Часам гэта сапраўды так. Мы можем ператварыць наше месца знаходжання альбо у маленькіх філіал раю, там, где будзе суладдзе, гармонія і дабрыня. Можем зрабіць гэта, а часцей за ўсё гэта і бываюць маленькі чысцец. Один однако ўсё ж таки трошечку пакутуем, а можа быць і звычайнае пекла. Гэта таксама ад нас залежыць. Мы можем зрабіць усё, што заўгодна. Больш таго, нават узрост не уплываюць на гэты рэч. Ну, можна сказаць, маладзёж. Ох, наша шаноўная моладзь. Заўсёды гэтыя гармоны, заўсёды гэтыя пачуцці, адсутнасць разумення прынцыпаў духоўнага, звычайнага фізычнага развіцця. Але вось старэйшыя, нашыя шаноўныя Дыагены, Сакраты і іншыя пабожныя, вось яны-то ўжо ведаюць гэты прынцып. Ведаеце, не зусім так. Вельмі часта, зноў жа, гэтае параўнанне, як казаў адзін з знакамітых людзей, вельмі часта мы лічым, што са старасцю мы ператвараемся ў добрае каштоўнае віно. Але на самой справе вельмі часта са старасцю мы ператвараемся ў воцат. І вось тут з нашай упартасцю, з нашай самаўпэўненасцю таксама могуць быць вялікія праблемы. Аднойчы сустрэўся ў адной парафіі сітуацыі, калі две старэйшага века жанчыны сядалі ў касцёле па дыяганалі. Гэта значыць, адна сядала ў адным баку і ў супрацьлеглым па дыяганалі баку сядала іншая бабуля. І вось заўсёды трымалі гэтую дыстанцыю і абсалютную вось такую сепарацыю адна да адной. Ну, цікава ж даведацца, што здарылася, што за стасункі такія. І спытаўся адной, то скажыце, калі ласка, шаноўная, а што такое, што у вас за дзіўныя ўзаемаадносіны? Што гэта за сепарацыя такая? Ну і кажа, ўсё вельмі проста, ксёндз. Ведаеце, гэта ж моя суседка. Вось мы жывём праз плот, усё традыцыйна. Вось, але вось моя суседка трымаюць курэй. Вось курыца, яна падпалзала заўсёды пад плот і залазіла на маю частку, на мой участак. Вось я першы раз папярэдзіла, звычайна, не курыцу суседку, не паслухалася. Другі раз не паслухалася. Трэці раз забіла курыцу. Ну і вось тут пачатак сапраўднай беларускай вендетты. Вось тут Монтекі, Капулеці, італійцы адпачываюць, і таксама сіцылійскія разборкі кланаў Казаностры таксама недзе далёка. Вось тут сапраўдная беларуская вендетта, калі разыходзяцца і плююць у спіны адна да адной. Але пры ўсім пры гэтым, што цікава, кожны дзень прыходзіць да касцёла, кожны дзень перад удзелам у святой імшы на працягу гадзіны моляцца, індывідуальныя малітвы, прамаўляюць
літанне да Божай міласерднасці таксама, прамаўляць іншыя духоўныя практыкі, прымаюць камунію святую. Як усё добра, да? Як усё традыцыйна, як усё благапрыстойна. І разам з гэтым плююцца адна у адной. Таксама дастаткова распаўсюджаная практыка, асабліва калі камунію пачынаюць прымаць у працэсійна, у такой чарзе, так званай. Вось часам святару прыходзіцца назіраць і такія рэчы. Вось падыходзіць адзін чалавек, асабліва старэйшага ўзроста, трошачку замешкалася бабуля. Там і ногі ўжо не так працуюць, каардынацыя не зусім добрая, а наступныя пачынаюць ужо пыхцець. Пачынаеце ўжо вось свой праведны гнеў трошачку, а часам і лаксём яшчэ падвігнуць. Ано адышла, ано я ж да камуніі іду, я да Пана Бога збіраюся. І вось ажно сківіцы пачынаюць хрусцець, вось столькі зла. І ось як толькі таварку сваю адштурхнула локцем, ну то вось цудоўнае перамяненне, не панскае. Просто перамяненне ад злобы, ад печалі да радасці, як спяваў Юрий Антона. Такая улыбка, такое пачуццё унутранага супакою гарму. Я прыйшла прыняць цела Христа. Боженька, вось яна я, прымі мяне такой, якая ёсць. Ну, ось сапраўды, вельмі часта гэта вельмі дзіўна выглядае, вельмі недарэчна выглядае. І вось у істоце гэтай з'явы вельмі важна зноў жа выкарыстаць адзін вельмі просты прыклад. Это прыклад натуры, натуральнага прадукта і прыклад імітацыі. Прыклад сурагата альбо прыклад эрзац-замяняльніка. Ось уже прыводзіў падчас адной канферэнцыі тут у гэтай капліцы, яшчэ раз узгадаю. Ось ёсць масла натуральнае, сапраўднае, якое дае карова. Натуральнае, сапраўднае. А ёсць яшчэ так званы маргарин. Да? Часам пишут мягкое масло. Вось ідэнтычна натуральнаму. Сапраўднае амаль што. На 99%. Але дастаткова пакаштаваць масла і дастаткова пакаштаваць маргарин. І мы адразу разумеем, вось гэта натуральнае, а вось гэта імітацыя. Дык вось ведаеце, што датычыць нас, вельмі часта мы гуляемся ў імітацыю хрысціянства. Мы жадаем выглядаць, не быць, а выглядаць хрысціянамі. Каб знешне іншыя дацанілі, сказалі, ну да, не дрэнна, да, згаджаюся, падобны да хрысціяніна. А ўнутры там нету ні прынцыпаў, ні перамены, ні навяртання, ні прабачэння. І вось тут вельмі важна зноў жа напрыканцы нашых разважанняў супольных яшчэ раз прааналізаваць гэтыя прынцыпы. Яшчэ раз узгадаць, што там ось у маім сэрцы надаць. Актуальны стан з усімі гэтымі цнотамі, з усімі гэтымі заганамі. Кім я ёсць перад Панам Богам, кім я ёсць перад маімі бліжнімі і кім я ёсць перад самім сабой. І вось у якасці такой яшчэ дадатковай хатняга задання і практыкі, то можаце, вось калі вярнецеся домой, спытацца ў сваіх родных і блізкіх. Скажы, калі ласка, але па праўдзе. Вось я для цябе кім з'яўляюся? Як ты можаш акрэсліць мой характар, мой стыль паводзін, іншыя справы? Але толькі будьце асцярожнымі, бо гэта можа ператварыць у яшчэ большы скандал. Тут таксама майце пэўнае апанаванне. Каб сапраўды гэта была добрай дыдактычнай духоўнай практыкай, а не чарговай заганай. Ну і апошняе, пра што хацеў бы сказаць у сённяшні дзень, гэта зноў жа прынцыпы цнотаў альбо прынцыпы загану. Ось ведаеце, вельмі часта зараз тут шмат у вашым раёне супермаркетаў, гіпермаркетаў і так далей, тут распаўсюджана таксама частка так званых полуфабрикатаў. Амаль што прыгатаваны, але не до конца. Бо неабходна яшчэ выкарыстаць альбо гэтую мікрахвалюўку, альбо іншую прыладу. Прынаймні разагрэць. Вось гэты полуфабрикат. Вось ведаеце, што датычыць цнотаў і што датычыць загану, гэта таксама полуфабрикат нашага характара, нашай асабовасці. І вось тут само па сабе не працуюць. Мы альбо прымаем, дастасоўваем і ажыццяўляем нашыя цноты, гэта наша мікрахвалюўка, наша праца, наш высілак, альбо выкарыстоўваем заганы. І фінальны вынік. Альбо прынцып большай дасканаласці, адданасці і рэалізацыі веры, альбо прынцып чалавека заганнага склада характара, якога лепш не чапаць, бо ён невыносны і ўвогуле гэта хутчэй скрынка з порахам.
дастаткова крануць чалавека і адразу выбух. Эмацыйны, фізычны, які заўгодна, антыдухоўны. Дык вось, моя мікрахвалюўка веры, надзеі і любові. Я гатую з гэтымі цнотамі, альбо я гатую з уласнымі заганамі. Адказ кожны знойдзе ва ўласным сэрцы. Амин. А зараз, умацаваныя Божьим словом, вызнаем нашу христианскую веру. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго важного и неважного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по Божьей Писанию, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Богу Троицы Одиного скируем и вознесем наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за усіх християнов, каб яны падрыхтаваліся да надыходзячых святаў не толькі матэрыяльна, але таксама і духоўна. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца Папу Францішка, каб Дух Святы напаўняў яго сваім святлом у апостольскай працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчын, якія знаходзяцца ў стане благаслаўлёным, чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва перажылі ўсе цяжкасці і спазналі радасць мацярынства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сёння вымушаны працаваць, каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей самотных, каб падчас святаў Божага нараджэння яны спазналі людскую добразычлівасць і любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. У інтэнцыі сённяшняй святой мшы, просячы Божай міласэрнасці і ўсіх патрэбных духоўных ласкаў, молімся за душу памерлай Рэгіны Карповіч у першую гадавіну пасля яе смерці, просячы далучэння несмяротнай душы да супольнасці абраных у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтых рэкалекцый, каб заўсёды ў практыкі нашага штодзённага жыцця маглі дапасаваць, рэалізаваць і выкарыстаць тры істотныя хрысціянскія цноты. Цноты нашай веры, непарыўнай надзеі і ахопліваючай усё любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб нашыя дні былі напоўненыя спакоем. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Спев номер 142. Святей.
сестры, как мы и вашу веру принял Бог и Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутный Боже, нехай Дух Твой, який своим Отцем, наполнил наисвятейшую Панну Марию, осветит дары, что на Твоем алтаре мы складаем, а с Христа Пана нашего. Пан с вами, І з Духом Твоїм угору сердце, узносим їх до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, всемогутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дева Маці носила Яго под сердцем с невымоўнай любов'ю, Ян Креститель пророчыў пра Яго прыйсце і абвясціў Яго прысутнасць сярод людзей. І Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца для свята Яго нараджэння, каб знайшлі нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з усімі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоє стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё оживляешь і освячаешь, і неспинно збираєш народ свой, каб до сходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистою ахвяру. Там у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молимся Пану. Освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, які ми принесли Тобі на ахвяру, каб сталися яны телом і крив'ю Сина Твоего нашего Пана Єсуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо Ён у тую ноч, коли був винадений, узяв хліб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело моё, якое за вас будзе видано». Подобным чином по вечері узяв келих, і подяку Тобі складаючи, благословив, і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць келих крові моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры.
Освящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Паню, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Его чудовное воскресение в небо вшествие, и чекаючи Его другого Христа, с подякою складаем Тебе, гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлен. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими наипеж с наисвятейшей Панной Богородицей Марии, ее вранником святым Юзефом, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми про заступництво яких мы сподеемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поеднания принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым мацевать веры и любови костел Твоих пилигримой на земле, со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откуплен. Будь милостивый до просьба к этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто у ласты Твоей дышал с гэтага свету, милостиво прими у володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ими завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого одурываешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе. Тебе, Божа Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Отримали мы Духа Святого, який нас учинил детьми Божьими. Тому полная удячности осмеливаемся спевать. Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы от усякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи, и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей одарить яко супокоем и едностью, яки живешь и владаришь, праз усе веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Смилуйся.
Ось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру Японию. Я не вартий, а ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Спел номер 146. Визволи Ізраїль.
Syna nam daje, to jakie słowo stworzył niebiosy, i od swojego Syna nam daje. Добром голодных насытил, а голодных нищим отправил, принял своего слугу Израиля, памятающий про свою милосердность. То, яке словом створив небеси, і от свого Сина нам дає. То, яке словом створив небеси, і от свого Сина нам дає. Як обіцяв отцям нашим, Аврааму його потомству навеки, хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсёды, і на веки вечные. Амен. То, яке словом створив небеси, і от свого Сина нам дає. То, яке словом створив небеси, і от свого Сина нам дає. Молимся. Устраготный Боже Христе, приняли мы задаток вечного збавлення. Дай просим, как мы рихтовались до святкування таємниць народження Твоего Сына, с тем большей побожностью, чим ближе надходит свято нашего збавлення. Раз Христа Пана нашого. Objawy na czas Wielką Niedzielę Adwentu. Po pierwsze, szczerze Wam dziękuję za wspólną dzisiejszą naszą modlitwę. Dziękuję za udział u naszych parafialnych adwentowych rekolekcjach na przeciągu tych 3 dni. Dziękuję tym, kto przebierał się na naszą kapliczkę, tak samo na przeciągu tygodnia, za składane ofiarowanie, dziękuję okazaną dopomogę, za ofiary, jakie składacie tak samo na sprawę budowy naszego kościoła. Ja na jesienie chcę podziękować tak samo katolickim skautom z naszej parafii, chłopcom i dziewczatom, jakie nie tylko pamiętku сегодня, ale wczoraj, сегодня po всей Białorusi rozwozić betlejemskie agoniki, tak samo mają tu w naszej kaplicy, to jest światło supokoju, światło miru, można do domu będzie zabrać, tak samo na przeciągu tych dni jeszcze tu my zachowajmy to światło do domu, tak i ono stało tak samo tym, kto rozświetlić naszą taką codzienność i niechaj modlitwa wspólna wasza dozwolić zgładzić może te jakieś ciężkości i momenty konfliktu, kiedy istnieją w waszych семьях, w waszych odnosiach. Proszę, czekam dobry Bóg, jakim zjawiający światło światło. Tak samo uwaszał w naszą codzienność i świetlił. Kiedy jeszcze nie w ten dzień naszych parafialnych rekolekcjach, chcę od całego serca podziękować naszemu ojcowi projekcjonistu, księdzu Dmitry, za właśnie ten trud, służenie. Radość służenia. Trud z radością. Służenie na naszej wspólnocie parafialnej i w konfesjonale, pojednanie z Bogiem przez sakrament spowiedzi, jak tak samo w tym słowie, napełnione takim duchem, własnym doświadczeniem napełnione i takim szczerym sercem za to służenie szczere. Dziękuję i żedaję, żeby Bóg błogosławiał u posłudzie świętarskim w tym miejscu, które Pan Bóg posyła i będzie jeszcze posyłać na pewno w świętarskie życie. Szczerze dziękuję.
Кене на гэтым тыдню літургіі мы адзначаем у пятніцу 24 снежня святая імша у нашай парафіі будзе у 6:45 раратня, а 20 гадзіне урачыста святая імша з удзелам дзяцей пастэрка, у 9:30 вечарам таксама пастэрка, ужо такая для ўсіх, можна скарыстаць, і таксама 23 гадзіне яшчэ адна святая імша урачыстая пастэрка. Так як у мінулым годзе робім гэтыя 3 імшы, так каб кожны мог змясціцца, каб мы не рабілі вялікіх натоўпаў тут у капліцы нашай, таму напрыканцы касцёла на гэтым століку ёсць картачкі, у якіх запрашаем, калі ўжо ведаеце, плануеце быць на святой імшы, зрабіць гэты запіс, каб мы ведалі, на якой імшы сколькі ёсць, і калі ўжо, скажам, больш-менш напоўніцца, так каб ужо выбраць іншую імшу, і мы маглі захаваць у гэтым часе пандэміі таксама пэўную адлегласць і максімальна бяспечна перажыць гэты час, наш святочны, перажыць гэтай святай імшы. 25 снежня у суботу урачыстасць нараджэння Пана Езуса Хрыста, святай імшы в гэты дзень, а 9 гадзіне, у 10:30, а 12 і 18 гадзіне. У нядзелю, бліжэйшы 26 снежня, это будзе сама свята святой сям'і Езуса, Марыі, Юзефа. У гэты дзень асаблівы спосаб будзе падчас кожнай святой імшы маліцца ў інтэнцыі нашых сем'яў з асаблівым такім благословеннем для наших сем'яў, нашай парафіі, і маліцца, канечне, за сем'і ўсёй нашай краіны. Тым, каб яны былі моцныя Богам, каб былі паяднаныя ў Хрысце. Яны на працягу яшчэ тых бліжэйшага тыдня, падзелку да пятніцы, запрашаем да ўдзелу ў араратах, это ранішняя святая імша, угодна Найсвятейшай Панны Марыі, так каб та, яка з'яўляецца ранішняй зоркай, яшчэ далей рыхтавацца да гэтых святаў праз такія духоўныя нашае практыкаванне, праз супольную малітву. У сераду, бліжэйшую 12 гадзіне, запрашаем на супольнае прыбіранне нашай капліцы. Калі хтосьці не працуе, мае час і магчымасць дапамагчы, то запрашаем, каб супольна разам мы упрыгожылі, дэкаравалі нашу каплічку, прыгавалі на свята Божага нараджэння. У закрыстыі можна набыць аплаткі на вігілійны стол, таксама ёсць календары на новы 2022 год. Пасля свята распачынаем каляду нашай душпастырскай наведванні, нашых парафіянаў. Так як у мінулым годзе, добравольна, калі хто хацеў бы нас прыняць, запрасіць да супольнай малітвы, да, можа, якусь размовы, калі ёсць патрэба такая да благословлення, такая ласка, у закрыстыі можна прынесці карткі з адресамі і нумары тэлефона, там мы ўжо кожнаму па тэлефону мы дамовімся на канкрэтны дзень і гадзіну. Пасля свято, пасля ўжо ў новым годзе, 16 студзеня, у нашай парафіі адбудзецца 5-й баль усіх святых. З гэтай нагоды больш падрабязна праграму мы яшчэ распавядзем, а з гэтай нагоды хочам цяпер запрасіць дзяцей і моладзь нашай парафіі прыняць удзел у конкурсе малюнкаў на тэму Божа нараджэння ў маім жыцці. Можна выкарыстоўваць любую тэхніку малявання. Адзінае, на што хочу звярнуць увагу, каб малюнкі былі намаляваны на паперы фармату А3, так каб нам прасцей пазней было зрабіць такую выставу, як заўсёды гэта чыніла. Кожны аўторак у капліцы ў 18:45 адбываецца набажэнства праз заступніцу святого Антонія Падуанскага. Кожны святу запрашае на набажэнства да святога Юзефа. А ўсім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні Божага благословення, здароўя и усіх патрэбных ласкаў. Ксёндз Дмитрий, от нашей парафии хотим вас адудзячыць за гэтыя 3 дні рэкалекцый. Ведаеце, з цягам часу прывыкаеш да сваіх ксяндзоў, і таму, калі хтосьці новы з ксяндзоў прыязджае да нас у госці, вельмі прыемна гэта бачыць, як-то по-іншаму, магчыма, слухаеш некаторыя словы, бо ўжо іншы тэмбр, іншая інтанацыя. Таму вам вялікі дзякуй. Дзякуем за тэму, якую вы выбралі для гэтых рэкалекцый, з гэтых 3 цнотаў, бо гэтыя 3 цноты вельмі патрэбныя нашаму народу, асобна гэтая цнота любоў, якая самая найважнейшая, якая павінна ўсіх нас
у будучыні прымірыць, каб нашай бацькаўшыне была светлая будучыня. І хацелася падзякаваць вам за гэтай вашай словы як прыправу да нашых полуфабрыкатаў, каб мы хутчэй паклалі іх у мікравалновую печку і прыгатавалі, каб хутчэй ісці да святасці. Дзякуем вам вялікі. І шчасліва вам Божага нараджэння. Ну, то калі дазволіць, я яшчэ не наразмаўляўся, то яшчэ фінальнае невялічкае слово. Вось, і, конечно, каб не выглядало ўсё настолькі трагічна, альбо прынаймні драматычна, то ж даруйце мне, то хацеў бы зараз выкарыстаць пэўны жарт. Вось, дастаткова славуты анекдот распаўсюджаны пра двух настаўніц, якія абмяркоўваюць пэўныя справы, таксама урокі ў школе. Адна настаўніца скардзіцца іншай, кажа: ну што там, я не ведаю, што рабіць з дзецьмі. Ну, такія цяжкія дзеці, мне такі, што здарылася, пытаецца другая. Кажа: ось першы раз тлумачу практыкаванне, не разумееце. Я другі раз тлумачу, а яны зноў не разумеюць. Я трэці раз тлумачу, сама ўжо ўсё зразумела, а яны ўсё роўна не разумеюць. Так бачыце, я ўжо трэці раз распавядаю сёння пра цноту, перадусім любові, а таксама узгадываю надзею і веру, і ўжо якіясьці рэчы сам не ўсё, але штосьці з гэтых духоўных працэсаў сам пачынаюць разумець. Бо зноў жа вось гэтае славутае лацінскае паўтарэнне маць навукі, маць вучэння. Таму вельмі важна зноў і зноў гэтыя рэчы узгадваць і паўтараць. Я ў першы дзень казаў, што часам мы падобныя да малпаў. Мы хутка забываем тое, што не мазоліць нам вока. Вельмі важна узгадваць гэтыя рэчы і вяртацца да простых рэчаў, але вельмі духоўных і вельмі станоўчых. А ўжо калі не жартаваць, але казаць сур'ёзна, то до ўсяго сэрца жадаю кожна з вас тут прысутных нараджэння маленькага Езуса Хрыста ў сэрцы. Можете сказаць нейкія банальныя рэчы. Не можа ксёндз Дмітрый скончыць на такіх рэчах, якія заўсёды перад кожным Божым нараджэннем уже не першы і не апошні раз будзем чуць. І гэта сапраўды так. Але гэта асабліва складана і для мяне немагчыма. Для мяне немагчыма, прынаймні, адчуць фізычна нараджэнне Езуса Хрыста ў сваім сэрцы. Гэта можа абсалютна у поўні зразумець толькі жанчына, пры гэтым не кожная, а якая мела момант стана благасловлена, стана цяжарнасці. Вось для мяне гэта ўвогуле нешта фантастычнае. Калі раптоўна, вось пад тваім сэрцам пачынаюць фармавацца і біцца яшчэ адно сэрца іншага чалавека. Спачатку маленькае, кволае, і пазней у унісон з тваім сэрцам пачынаецца развівацца, і вось гэты гук, гэты тэмбр, іншая справа. Гэта можа дазнаць толькі жанчына, я ўвогуле як мужчына нават уваходзіць у гэта не магу толькі уяўляць так паводле логікі. Але духоўна кожны з нас можа спасцігнуць нараджэнне Езуса Хрыста. Вось увайсці ў глыбіню сэрца, бо Езус Христос гэта не толькі фізычнае, не толькі біялагічныя працэсы, але перадусім дакрананне. Вось такі тактыльны кантакт Божай ласкі нашага сэрца. Вось няхай Бог дакранецца да вашага сэрца, народзіцца ў сэрца і будзе перамяняць. Як перамяняюць цела, эмоцыі і духоўнасць маці, маленькі сын альбо дачка, няхай Езус Христос таксама перамяняецца нашае цела. Ну і то, напэўна, ўжо Божае благословенне. Ну то зноў жа, тыя з вас, хто знаходзіцца ў стане вольным ад цяжкага смяротнага граху, альбо будзе магчымасць таксама прыступіць да споведзі і прыняў камунію, то ў інтэнцыі святога айца памолімся, каб атрымаць адпуст і ахвяраваць яго альбо за самога сабе, за нашых родных, блізкіх, альбо за тых, хто дайшлі да вечнасці. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого.
святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Примите Божие благословение. Он с вами. И с Духом Твоим. Яхай вас благословить Бог всемогущий, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супер спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекла шатана и ивших злых духов, яkie нас богодушную по свете. Аминь. Najświętniejsze serce Jezusa, Zmiłuj się nad nami, bezzagadne serce Maryi, будь нашим порятунком, święty Archaniele Michale, молись за нас.